Калі паспрабаваць ацаніць вызваленне гэтых палітвязняў як нейкі сігнал у бок захаду, то гэты сігнал у дадзеных умовах ці не працуе ўвогуле, ці працуе дрэнна, бо гэты сігнал супярэчлівы, таму што яму спадарожнічаюць першае працяг рэпрэсій, якія не спыняюцца, другое працяг агрэсіўнай рыторыкі на адрас захаду, трэцяе дзеянні рэальныя, мілітарызацыя беларускага грамадскага жыцця, пагрозы на адрас захаду ядзернай зброяй, ну і працяг міграцыйных атак. І Лукашенко сказаў падчас свайго выступу, падчас урачыстасцяў, што не збіраецца рабіць нейкія крокі, якія б спынілі вось гэты ціск на суседзяў з дапамогай мігрантаў. Таму я не думаю, што гэты сігнал пачуюць і зразумеюць гэты сігнал правільна. А калі сігнал не працуе, то сэнсу ў ім вялікага няма.